Вітаю всех! Сёння мы будзем праходзіць Kena Bridge of Spirits, о май гад. І я ўжо её вельмі даўно праходзіла, так што зараз буду на New Game Plus. Вось, як-то так. Угу. Я першы не праходзіла на майстры, так што зараз я хачу проста расслабіцца, пачыліць і хуценька ўсё прайсці. Вось. Вітаю, Врыск. Унікальныя драўляныя маскі, якія выразаюцца карацей, у міфалогіі гэтага свету маскі выразаюцца і ставяцца у шрайны, у свяцілішча, і яны дапамагаюць духам падарожнічаць у іншы свет. Вось. І калі там штосьці не так пайшло, то дух не можа далей прайсці, як я зразумела. І яму патрэбна дапамога. Вітаю, Люсі. Эш, выбірай, сметана ці сметана? Сметана. Так. Калі камусьці цікава, так, Інвіль таксама яе праходзіла. Но мне она таксама вельмі падабаецца, так што я таксама хачу яе прайсці. З вашага дазволу. Калі хто не ведае, хто тут є стрымерка і таксама, як гэта, геймерка. Інвіль, вось. І яе на канале ўжо можна знайсці поўнасцю праходжанне. Вось. На ютубе гэтай гульні. Но у меня будзе новая гульня плюс, і у меня ўжо, бачыце, ўжо іншы гэтай воблік, вось, у гераіні. Навошта ты прыйшла? Я адчуваю тут пакуты, дух. Тебе трэба дапамога? Ты нічога не ведаеш аб пакутах. Гэта мой дом. Моя вёска. Павяртайся назад. Дух
гайд духов. Угу. О, до речі, у мене тут уже все є. Весь мувсет. Полова. I saw him here somewhere. Я бачила його тут. Десь. Where did he go? Куда он делся? Hi there. Вітанки. Націсніце L1, каб узаемадзейнічаць з гэтым ротам. Собрать. Hi. Прывітанне. Oh, It's alright. Усё добра. What happened here, little guy? Што здарылась тут, малыш?
Ідзіце яшчэ. Ротаў. There she is. Run. Яна ідзе, бяжым. Hey, little buddy. Кветочки. Hi, Benny. Хавайся. Welcome, little guy. Ой, я магу з імі штосьці зрабіць. Я ведаю, што я зраблю, калі я пайду на перапынак. Quick. Хутка. А тут што? Дарэчы, я магу? Не, пакуль не магу. Скрыня. Сюды. Я б виратувала, звісно. Ну, там яшчэ пытанне, як і куды дакладна.
Тут я все знайшла. Так. Бачу. Так добре зроблена, що коли ми у печеру зараз зайшли, музика як быццам залишилась там, на вулиці. Перший узровень. Використати рот. І L1, каб знішить Dead Zone Heart, сердце зоны смерти. Калі што, звісно, гэта украінская. Вядома. Так, ой, прабачце. Лазим. Так, новая гульня плюс. Гэта была памылкай. Окей. Я на легкой складанности навык. И у меня есть все апгрейды у всего. Тут же Е-блок, я забываю. Все добре буде.
Яны поели. Over there. Угу. Ну, давайте... Сюда нельзя. Я не дотримала. О, вспоминаю. Угу, фотомод. А. Can you pick that up? Угу. Can you move that for me? Шорткат. Добренько. Ну, тут босс, магчыма. Let me help you. Дай мне тебе дапамагчы. Я магу палікаваць гэтых духаў, павярнуць баланс у лес. Я ведаю такіх, як ты. Ты адчуваеш сілу гэтай зямлі, но ты не разумееш яе. Тут толькі смерць. Я магу выратаваць гэтую зямлю. Тебе нельга тут залішацца, дух. Ты павінен далей прайсці. І гэта цябе тут не месца. Я ніколі не брошу свой народ. Я памятаю, тут таймінги вельмі жорсткі.
You can come out. It's safe Можете now. выходить. Уже беспечно. Look, Saya, she cleared away the poison. The little guys can eat it. Паглядзі, Сая, яна вычысціла гэты яд. І гэты маленькія яго з'ядаюць. What are you two doing out here, alone in the Я forest? Кена. Што вы тут робіце We've удвоём? been here a long У time to лесу. take care of ourselves. Не хвалюйся, мы тут уже давно. Мы можем за сябе пастаяць. Я бачу, вы выглядаеце вельмі моцна. With the horned mask? Вы ведаеце, што гэта быў за дух з маскай, з рагамі? Hey, what are you doing here in the forest? Мы нічога не ведаем пра яго. А ты што тут робіш у лесе? Can you take me there? Я шукаю святой If you want to get to the mountain shrine, you have to святой help us with something first. свяцілішша. Свяцілішша гэтай божухна гары. Калі вы хочаш туды патрапіць, спачатку Our дапамагі brother нам. Tar was trapped deep in the forest. We need you to help him. Наш брат Таро, ён у паске у лесе. Нам трэба, каб ты яму дапамагла. Great idea, Saya. That'll be easy for her. Did you see what she did to that stick guy? Добрая ідэя, Сая. Ей гэта будзе лёгка зрабіць. Бачыла, што яна зрабіла з тым гэтым з тым парнем палкай. Help us free Taro and we'll take you to the mountain shrine. Дапамагі нам вызваліць Таро, і мы цябе прывядзем да свяцілішча. Come on. Our village is this way. Кена, мост духаў. Угу. Так, як я на новой гульне плюс, мне зараз далі всіх гэтых ротаў, якіх трэба знайсці. Потому што я ўжо іх знайшла. Вось. Вёска. Угу. Саідныя кісці.
Save point. Добре. Все, очистили тут усё. У меня уже все заапгрейджено, кроме бомбы. Все, теперь все. Амулетики. Ой, як мало у меня амулетика. Fast travel. Нам пакуль гэта не трэба. Is Tara this way? The barrier is blocking the path. Гэта шлях да Таро, но тут бар'ер. Я не могу далей Maybe Zaju прайсці. can help. He's usually at the masked shrine. Магчыма, Зажу тебе дапаможа. Ён звычайна у свяцілішчы масак. You'll know when you see the sacred trees. Калі пабачыш свяшчэнныя дрэвы, ты зразумееш, што гэта тое месца. О, тут можна ім набываць зараз гэтыя капелюшы. У меня столько разных є вопраток. Пакуль на дэфолтнай пабегаем. Чаму бы не? The rot seem quite fond of you. Ти подобаєшся ротам. They're usually timid. Something tells me you did not come to our village looking for forest creatures. Щось мені підказує, що ти не за імі сюди прийшла. I seek passage to the sacred Вітаю, mountain дух. shrine. Я шукаю шлях до Our village is священного bound to the горного shrines, шрайна. But that Святилища. power faded long ago. Trapped spirits linger here, tangled in the tragedies of our past. You must help these spirits if you wish to reach the mountain shrine. On my way, I met two children. They asked me to help free a boy named Taro. I'm not surprised that Benny and Saya found you. They are clever children and would do anything for their brother. We have always crafted wooden masks to honor those who have passed on. Placed here, the masks slowly turn to dust, aiding the spirit's journey into the next life. My father was a spirit guide. Our traditions are different, but he helped many spirits pass from this life to the next.
So you know what happens to spirits unable to move on. Take Taro's mask. It is bound to his spirit, and will help you fulfill your promise to the children. І тут просто забагато було інформації. Their brother's fate will be difficult for them to understand. Карацей, каб прайсці далей па шляху да горнага свяцілішча, мы павінны дапамагчы духам гэтай вёскі. Вось. Ён зараз нам даў маску Тара, якая нам дапаможа. Як я зразумела, з яго вызваленнем, вось. Як-то так. І мы даведалі, што бацька Кены таксама быў правадніком духаў. Вось. Так што яна ведае, што з імі здараецца, калі яны не могуць прайсці далей на той свет. Вось. Ну, карацей, гэта будзе вялікае падарожжа, як я разумею. Маска Таро. Ну і таксама стары сказаў, што дзецям будзе цяжка зразумець, што здарылася з іх старшым братам, но яны яго ўсё яшчэ любяць. То бок мы можам надзяваць. Выкарыстоўваем маску Таро, каб адчыніць той бар'ер, якой блакуе шлях да леса. Бэні і Сая ведаюць шлях. Hey, is that Taro's mask? Хей, гэта маска Таро? Зажы тебе яе даў? Maybe you can use it to open this barrier. Можаш яе выкарыстаць, каб адчыніць бар'ер. Што гэта? Давай пойдзем за ім. Мабыць, ён прывядзе нас да Таро. Мабыць. Што? Over there. Right there. Can you move that for me? О, мы знайшлі штосьці, што належала вяскоўцу, жыхару вёскі. І можна павярнуць.
Отшипись. It went through here, but we can't get past. Ён пішоў туды, но мы не There's можем more of that nasty пройсці stuff blocking the path. туды. Can you get rid of it so we can get through? Там гэтая хвароба. Можаш яе знішчыць, каб мы прыйшлі далей? Так, і што з вами рабіць? Look, Hannah, I know what that is. It's a forest here. Сліза лесу. Часова повертає рот у іх арыгінальную форму. Выкарыстайце правы стик, каб кіраваць хмаркай. У гэтай форме рот можа атакаваць ворага, руйнаваць бар'еры і вычышаць хваробу. Whoa, look what happened to the rod. He's so cute. Look at him go.
Does he know any tricks, Kana? Угу. Почистили. Over here, Kana. There's something in the ground. I bet a forest deer can grow here. Магчыма, тут можа вырасці яшчэ адна сляза. Go get it. Right over there. Hey, the little rock guys did it. They made another one. Атрымалась. Ой, гэта... Хилки. Хилка, хилка. Давай. Фух. Бачила, што яна зрабіла з монстрам? Я ж гаварыў, што яна нам дапаможа. Добрая праца, Кена. Давай ісці далей, мы ўжо блізка. А тут што?
Угу. Oh no! No! Benny! Saya! Не, Бенни, Сая. Где вы? Taro! Таро. What happened? What did you Что see when you put on здарилось? Taro's mask? Що ти побачила, коли ти наділа маску? Taro is here, but he's forgotten who he is. Таро Needs тут, to ну він find забив, 3 хто relics to ён. help him remember. Нам треба знайти 3 реліквії, каб The дапамагчы forest яму is huge. How do we успомніць. know where to look? Ну гэта такой велізарны лес, дзе нам шукаць? Maybe Mr. Russo can help us. His house is up that way. Мабыць, містер Русо нам дапаможа, яго дом там, наверху. Паразмаўляйце з Русо, каб даведацца аб реліквіях Таро. Гора Русо. Russo's house is so far away. Яго дом так I can see далёка. his lookout at the top of the cliffs. Там, дзе гэтая вежа. На вяршыні. Нам сюди. Магчыма. Ні. Не сюди. До речі, Люсь, що ти кличеш в район, то ти пішов спать, магчыма, уже. Раз не отказывая.
А, і Дабраныш не сказаў, ну, у яго цяжкі дзень заўтра будзе. Я цябе бачыла. У нас тут якосьці... Хоррор пайшоў. Окей. О, яны могуць знішчаць адзін аднаго. Добра ведаць. Ні. One of Tara's memories. I should see where it leads me. Адзін з успамінаў Таро. Трэба паглядзець, куды ён нас прывядзе. Паглядзі, сляза леса. Гэта значыць, што тут усё будзе адраджацца. Смерць заўсёды вядзе да новага пачатку. Уже.
What's wrong with Russo's house? Що сталося з домом Руссо? Let's keep going. Дерева виглядають недобре. Ходимо далі. Угу. Напугал. Напужал. А где? Где гэтая скрыня? Магчыма там? Ладно. Угу, ура. Окуляры? Ну, я не ведаю туди, я зараз іду не туди. Сподіваюсь, що туди. There she is. The bridge is broken. Maybe the rock can help. Угу. Alright. Мост не працює, мабуть, рот допоможе. Добренько. Hurry! I don't think they can hold it for long. А тут що стає? Почекайте. Червона скриня. Проклятий чест. Ага. Ну, окей. Фух. Нельзя было, как меня не ударили хоть один раз. Это уже была пораза. Alright. Alright. Hurry! I don't think they can hold it for long.
This pack is tiny. It looks like it could have belonged to one of the children. Гэта вельмі маленькая валіза. Магчыма, яна належала аднаму з дзяцей? That corruption is powerful. There must be a relic nearby. I need to Гэта find вельмі another way моцная around. хвароба. Магчыма, тут є реліквія? Трэба знайсці абход. The forest has become too dangerous to roam. Лес стаў занадта небяспечным. If you hurry, you can make it back before sundown. Вам лепей у вёсцы залишыцца. Work here is done. Вы можете паспець да закату туды. Я прыйду пасля таго, як я скончу сваю працу. Что это? О, наконец. Парирование. Уже? Все. Сюда. Це мандрик. Ну так, на гэтай лёгкай складанасці лепей.
А то я памятаю, ну і мы зараз на новай гульні плюс, так што у мяне не павінна была быць лука, з лукам лягчэй. Это ўсё відавочна. You made it. I think we found Mr. Russo. Come on, this way. Яны знайшлі містера Руссо. Добра. Can you pick that up? Гарно. Эй, мистер Руссо, мы шукали вас. We brought our friend Kena. She's here to help Taro. Вось наша сяброўка Кена. Яна тут, каб дапамагчы Таро. The power of the mountain shrine is connected to everything in this forest. The trees here grew strong, drawing on its Моц energy. свяцилища And the land was once in повязана со perfect всем, balance. что тут є у лесе. But like all things, the mountain shrine follows a natural cycle. One that our village struggled to understand. As the shrine's power began to fade, a devastating famine struck our village. Taro lost his parents, and he was left to take care of Benny and Saya. I should have done more to help Taro. And now I can only watch as his spirit struggles. We can still help Taro, Rusu. There's a relic covered by the corruption at your house. But I need a way to break through. That weapon you carry, I sense it holds a deeper power. The staff belonged to my father. It's been in our family for generations. He must have been a great spirit guide. I may be powerless against the corruption, but I can teach you a new way to fight it back. To a trained archer, the bow is simply an extension of the body. A spirit guide's staff is no different. Ground yourself. Feel the energy of the mountain. Draw on its power. Try using your bow on these targets. When you are finished, feel free to practice at the other stations I've set up.
Карацей, гэта свяшчэнная гара, яна давала, як я зразумела, жыццё всей вёскі, но, як і все жывыя істоты, у яе сваё кола жыцця, і яны не разумелі гэта, і моц увядала, і прыйшла хвароба ў вёску, вось. І, на жаль, яны все, гэта духі, мне здаецца. Ну, нават не мне здаецца, мы ж бачылі нават гэтыя дзеці, то бок яны нерэальныя, яны прападаюць у такія сінія агеньчыкі, то бок гэта ўсё духі памерлых. Вось, і мы зараз тут іх павінны ўпакоіць всех. Вось. Ну, дарэчы, нам зараз далі бы лук. Вось, не так, як я гуляю на новай гульні плюс. У мяне ён уже быў. Ну так. Wow, great shot. Ну яшчэ нам распавялі, што бацькі гэтых дзяцей захварэлі, памерлі, таму Таро, старшы брат, клапаціўся за малодшых. Вось. І зараз яго дух так і не упакоіўся. Can you pick that up? Наверх ставим скульптуру. Back again? I'll toss up another. Можна яшчэ спрабаваць? Your bow is awesome. Ну вось, ён таксама дух. Focus is critical. Fully draw the bow, and your arrows will be more powerful. Мандрейк, я не отказываю на провокации. Pull the lever to drop the targets. See if you can hit them before they reset. See that over there? Wow, great shot. Not bad. There are other challenges on this peak. Тут є інші челенджі на лук. You'll need to move quickly follow the path and hit all 6 targets before time runs out. Ready, go. Перша. Другая. Третья. Четвертая. Пятая. Шостая. Гэта маленькія чорненькія, гэта роты, ну або рот. Я не ведаю, як добра іх можна перакласці. Ну, або можна ли увогуле іх перакласці. Вось. Ладно. Ой, челлендж. Ладно, апошні. Ідем далей. Here, you'll need to destroy all the targets to progress. Right there.
А, зараз будзе складней. Yeah. А, я не пачакала. Угу. Зараз пачакаю, каб павярнулись все стрэлы. Ой, дарэчы, мы можам зараз пераапрануцца. Ну, гэта мы пачыналі. Можна ў гэтай? Бо ў гэтай... Всё? Choose your shots well. Right there. Ладно. Яно тут ресетнулось. Пойдем далей. Manifestations of corruption patrol the path ahead. Your bow should help clear the way. А? Мяне зараз заб'юць. Амаль. There. Can you pick that up? This broken path leads to my house. The corruption there is powerful. Be careful, Kena. Угу. Далей будзе вялікая бойка, карацей.
Що? Два? Та блін. Угу. I made that knife for Taro when he was a boy. Я зрабіў гэты нож Тару, калі ён быў маленькім He хлопчыкам. loved these woods, and I tried my best to teach him the old ways. Ён любіў гэты лес, і я намагаўся навучыць яго старым ведам, старым абрадам. Consumed by the troubles of our village, I was not there for Taro when he needed me most. Мяне паглынулі праблемы нашай вёскі, і я не быў даступным для Тару у той момант, калі я яму быў I патрэбны. hope we can bring him peace. Спадзяюсь, што мы зможам яго упакоіць. More relics are hidden in the corruption of the Forgotten Forest. У забытым лясу яшчэ захована многа I'll рэліквій. wait for you there. Я буду чакаць цябе там. More relics are hidden. I'll wait for you there. Right there. Right over there. Сколько тут всього? Yeah. Угу. Тут мы не повернемся.
Right over there. А куда тебя? Сюда? Ладно. Can you pick that up? Мгм. Over there. Right there. There. Кушайте. We still need to find more relics. Is Taro going to be okay? Do you think we'll see him soon? Треба ще знайти реліквії.
шлях назад? Так. Так, гэта шлях назад. Добренько. Так, я загубилась. Я не туда пошла. Так. Угу. Так, і вось ми знову тут. Ну я туди сходила, там нічого. Ну ладно, сюди схожу.
No one knows the true age of these shrines. Ніхто не ведае, колькі гадоў гэтым свяцілішчам. The people who built them have long been forgotten, but their work still remains, watching over the forest like ancient guardians. Тыя, хто іх пабудавалі, уже давно не з намі, но іх праца залишаецца. Назірае за лесам, як дрэўнія ахоўвачы, And sealed the entrance to the ахаронцы. guardian tree. I can feel Taro's presence there. Дух Таро, як это, зруйнаваў, паглынуў гэтае свяцілішча і зачыніў уваход у дрэва Гардзіан, захоўваючы дрэва. Я не адчуваю там Тара, I've marked the shrine locations on your map. бо наадварот ён сказаў, што ён там адчувае Тару у гэтым дрэве. Памесціў гэтае свяцілішча на Thank you, тваёй мапе. Lucy. I'll work to clean the shrines. Дзякуй, Русо, я іх ачышу. Can you pick that up? Taro's love. Каханне Таро. Taro often came with me. I've marked the shrine location. This leads to the Lantern Cave. A relic must be there. But we'll need something powerful to break through. Гэта шлях да пячоры ліхтарыка. Там павінна быць рэліквія, но нам павінна штосьці моцнае, каб мы прайшлі. Добра. Yep. Тишей гэтых.
А дзе гэтая фігня, якая місрала? Гэтымі чырвонымі. Гэта яна была? Так, Melting snow перший. from the mountain shrine feeds these streams. The waters here are sacred. See that over there? Не, гэта відавочна, што я таксама гуляла і на ПК раней. Вось. Ну і калі зараз маленькія гульні, я магу пагуляць на ПК ва штосьці. А, окей, бачу. З таких пока эксклюзивов, что могу сказать? Ну, всякие там стратегии, штосьці на кшталт XCOM. Это прям офигенно. Пробачьте. Right there. See that over there? З самага пачатку, што... А, не з самага, добра. Я думала не аб'юзіць тут гэты slow motion, но яго тут патрэбна аб'юзіць. Што ты тут робіш?
Якая великая их зона. Не. Як? Легкая складанность, нагадываю. Не. Аллилуйя. Some believe the shrines represent guardians of the forest. Хтосьці верыў, што гэтыя свяцілішча уяўляюць сабой іх ахоўваючы ахоронцаў From леса. up here, it's easy to imagine them watching over the land. Адсюль лёгка ўявіць, як яны назіраюць за тым, што ўнізе. Я не веру. І дзе ты гэта... Вось здесь ты... Дзе ты апынуўся? Не веру. Трэба пачынаць верыць, не ведаю. Блін. Гэта на новай гульне плюс гэтыя падлюкі дадались. Ага, нават амулет. Не. Ну, гэта добрае, што мне была парыраванне мяне хіляе. Ну,
All right. Угу. Ура. Так, штосьці я дійшла до маршрута. Окей, потім. Не атрымалася, як я зразумела. Так, ну давайте поглядим. There are several worn fishing baskets here. A simple design, but effective. О! Рыболовные корзины. Так, ну я бачу 1, 2, 3, 4. А колькі їх тут повинно бути? Ну ладно. Магчыма, не ў той паслядоўнасці? А як гэта даведацца, у якой паслядоўнасці? А, 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Нет. Так, а теперь где перший, где другі?
Я подумала, што гэта першы, гэта другі. Тут трэці, там чацвёрты, но гэта неправільна. А, вось дрэва, і гэта... Давайте паспрабуем вось так. Першы. Другі. Трэці. Чацвёрты. Ура! Children in Taro often fished in these streams. Дзеці Таро часта тут рыбачылі. In the stillness of the forest, I can almost hear their voices. Taro and his У siblings пакоі felt леса safe я in амаль this магу world. пачуць іх You taught галасы. them well, Rusu. Яны сябе адчувалі ў бяспекі ў гэтым лесе. Ты іх добра навучыў, Русу? Так, ну там мы же были там. Так, наверху мы были. Ну, вось. Сюда. Мгм. Тут штосьці є. Три сови. The guardian tree was burnt out by fire, but it lives on. Дрова вигоріло у вогні, но воно працягває жити. Connecting it with the ancient shrines. У його вельми глибокі корені, які об'єднають його з Clean the shrines. святилищами. А, коли ми всі ж святилища отшиним, звір отшиниться. А, и вось мы повернулись. Окей. Скрыня. Over there.
Ну, треба вже і третього знайти, що я тут буду. Таємниця. А, угу. Я не могу тут пройти, на жаль. Хотя... И... Перманентное полепшение здоровья. У коробках медитации. Вау. Найс. Добре. Так, тут треба доробити щось. Я ведала, что одним из них будет за войну. Нет. Добраніч, Вриск. Спадзяюсь, што так мы хутка ад цябе пачуем. Вось. Я не ведаю, што гэта робіць. Не пускають. All right.
built on places of power. Гэтыя свяцілішча былі пабудаваны на Their месцах stones are buried сілы. deep, connected to the flow of energy beneath the ground. Камені вельмі глибоко у землі, об'єднані з потоком енергії під землею. Right there. Хе-хе. Дзіўна, што гэта не адчынілась скрыня, я ж перамагла. Або тут яшчэ є. Can you move that for me? Шорткат. Угу. Так, ну там я была. До рэчы, я не знайшла яшчэ адну саву. Мяне гэта бянтэжыць. Вось яна. Go. Что вы... Что вы ей покинули? Right there. Дякую. Дякую, гульня.
Хилки. Тут нема хилок. Мабуть, тут. Ні, тут так само нема хилок. О, до речі, гэта добрае месца. Каб з ім змагацца тут. Вітаю, Лепас, дякую великий за рейд. Вітаю, Паулік, дякую за фоллоу. Давай забей меня тут еще. У нас рейд это. Фух. Тыц. Ну так, здається так, я насос лайк. Ну, насамрэч тут іншая структура гульні. Но гэтая. Но именно з баёўкай нейкай моманты там гэтыя тайминги на парирование жесткие могут быть. Так, мы залишаем это подношение древо и древо ахаронцу и пытаем яго, каб ён абараніў на тых, каго мы любім. Таро залішыў гэта дзецям, магчыма, ён так напужаўся, калі ён іх страціў. Загубіў? Багата прадметаў тут былі прапанованы дрэвы першымі лідарамі вёскі. Карацей, паляўнічыя, якія выкарыстоўвалі энергію духаў, каб ствараць моцную зброю. Я ўпэўнены ў том, што гардзіан дрэва не будзе супраць, калі мы іх выкарыстаем, каб дапамагчы Таро.
Слушайте. Over there. Нам сюди. Ні, ні. Сюди. Що гэта? Ён зараз их яшчэ звязаў. Ну добре, ми найлегкий гуляємо. I don't know what corruption waits for you in the Lantern Cave, but I suspect Taro's spirit will fight to the end. Я не ведаю, што цябе чакае у пячоры ліхтарыкаў, но мне здаецца, што дух Тара будзе змагацца да апошняга. A fox symbol is marked on this old camping gear. Метка лісы на гэтым старым гэтых прадметах для кемпінгу. Бачу. Сторонка.
Караці, з ім штосьці непростое здарилось. See that over there? А наверх тут можно трапить? Ладно. Не-не-не-не. Тут ось ще є проход. Тут. Окей, босс.
Рука. Реліквія. Ліхтарик. Вызволите Таро. Використайте реликвии, как вызволить Таро. Окей. Ой, ні, я докладно гэта зараз не паспею зрабіць. Та ну поспела. Я знайшла ліхтарик Таро. Магчыма, ён яго загубіў, шукае дзяцей. Принести все реликвии до дрэва. Час дапамагчы Таро знайсці пакой. Так, я тут нічога не пропустила. Спадзяюсь, не, нічога. Добре.
going to help Taro now, but it's not safe Я for зараз you here. допомогу Таро, но для вас тут небезпечно. I'll find you when Ідіть Taro з is містером free. Руссо. Я знайду вас, коли визволю Таро. Будь обережна, Кено. Будь осторожна, пробачте, будь осторожна, Кено. Нет. Так, хопить. Нет. Окей, ваншотом, Аль. Нет. Хилка, хилка. Нет. Мельхама. А, ладно, не ваншот. Да хопить. Промашка. Я сподіваюсь, не будет другой фазы. Фух. Нема другой фазы.
The sickness that took our parents was spreading through the village. Хвороба, якая забрала наших батькоў, Spirits of the forest. Walk with распространялась по вёске. Guide them Духи on леса, their journey to the идите с mountain нашими shrine. людьми. Проведите их у их подорожья у горный шрайн, у горное Food was святилище. running low. Everyone Еды was не scared. хватало. Все были I напуганы. never felt so helpless. Я себя отчимал Saya без wanted to гэта. stay, but I thought we could go to Rusu for help. Сая думала, што мы можам sure he would know what to do. застацца ў вёске, но я был упэўнены, што Руса будзе ведаць, што рабіць. Something was not right in the woods. Но ў лесе штосьці не то было, штосьці I неправільнае. had never seen Rusu so worried. Я ніколі не бачыў Русу He такім sent us back захвальваным. to the village. Ён адправіў нас назад у вёску. І тады я ведаў, што я адзін, I was all that Benny and Saya то had што мы left. адні. I had to Бенні protect them. Сая, ўсё, што ў меня залишилось. Я павінен быў іх абараніць. Дзякуй, Рэйвен, за рэйд. Вітаю всіх рейдераў. It happened the next morning. Гэта здарылася у наступным ранку. The explosion from the mountain shrine covered Выбух the з land in горнага darkness. свяцілішча пакрыў усю зямлю ў цемры. Усю краіну, магчыма. Oh no! No! Не, не. Benny! Saya! Бенні, Сая, дзе вы? Are you? Так, вельмі прыгожа выглядае гульня. It lasted У for вас days. ліхтар. I searched everywhere for them. Гэта працягвалася некалькі дней. Некалькі дней. Я I was везде their іх older шукаў. brother. Я быў I was старэйшы брат. supposed to protect them. Я павінен быў іх абараняць. Even now, Нават зараз it's hard to forgive myself. мне вельмі цяжка сябе прабачыць. Тара, The children know how much you care for them. дзеці ведаюць, як ты хвалюешся аб іх. Wasn't Што your здарылася з fault. вёскай, гэта была не твая You віна. will always be their older brother. Ты заўсёды будзеш іх старэйшым братам. І ты ім патрэбен. I'm sorry, Kina. Прабач, Кена. We can't take you to the mountain shrine. Мы не можем привести тебя у горное святилище.
It's okay. Все добре. You have to go now. Вам пора. Так, вітаю, яська гаспадар, вітаю, Фінкер. Ну, і Рейвен, дакладна. Так, гульня вельмі прыгожая. Мы гуляем за Кену і дапамагаем духам. Вось мы зараз іх бачылі, прайсці ў той свет. Вось. О, крок к медитации. Полепшаем ХП. Угу, растягиваем спину. Угу. Повертаемся назад. До речі, магчыма, мы так можем зараз сюди пройсці. Капец.
демка шоукейс. Карацей, не, демка шоукейс Unreal Engine 5 ніколі не выходзіла ў рэліз, мы толькі бачылі яе ў відэа. Ну і там дзяўчына лаза, і яна караценькая. Вось. Божахна. З тых дэмак, які выходзілі ў рэліз, гэта была матрыца, калі хтосьці памятае. Калі не, магу пастрыміць, яна караценькая, там на паўгадзіны. Вось. Яна была а-ля да фільма. Вось. Но выглядала вельмі-вельмі добра. Но ішла з гэтымі поласамі і яшчэ з чым у 25 FPS, по-моему, нават не ў 30. Я рано сюди пайшла. Та ну. Over there. All right. See that over there? Перемогшився ворога. О! Ниточка сюди.
дух пад кавальняй. Там штосьці нясе. Каб гэта адчыніць. Я буду чакаць цябе у свяцілішчы вады у забытым лесе. Ну мы там былі, мы нічого не пабачылі. Ну ладно. Так, нам, по-моему, сюди. Тара теперь покоится со своей семьей, со своими близкими. Спадзяюсь, что хвароба ў лесе таксама ўжо расчышчана. I know it was time for Benny and Saya to move on with their brother, but the forest won't be the same without them. Я ведаю, што гэта быў час для Бенні і Саі пайсці далей з іх братам, но лес не будзе тым жа без іх. It's natural to build a connection with the spirits we help. Гэта звычайна рабіць сувязі з... Не рабіць пошахна. Ну, карацей, сябраваць з духамі, якім мы дапамагаем. We give up a part of ourselves when they move on. But the bond still remains. Мы аддаем частку сябе, калі яны пераходзяць далей. Но гэтая сувязь залішаецца. Path of a spirit guide is a lonely one. Шлях гайда духаў, правадніка духаў. Гэта адзінокі шлях. There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine. Калі ты хочаш трапіць у горнае свяцілішча, яшчэ трэба зрабіць багата працы. Skilled woodsmith once lived in our village and built structures beyond anyone's imagination. Вельмі добры працаўнік з дрэвам калісьці жыў у нашай вёске і будаваў такія структуры, якіх ніхто не мог нават уявіць. Beyond the storehouse for her troubled spirit. Адшукай паля за сховішчам, там хаваецца яе дух непакойны. Адзіра, маска Адзіры. The woodsmith dedicated her life to the village. But she lost much more than her work when our home began to fade away. Яна усю сябе аддала вёске, но яна страціла больш, чым сваю працу, калі тут усё пачало руйнавацца. The spirit lingers to the west, in the fields through the storehouse. Яе дух там, на захадзе, праз паля. Челленджи. Ой, спойлеры, пробачьте. Насамрэч, я думаю уже скончивать, потому что уже поздно. Вось. Каб тут не пачыналась уже новый квест. Зачинено.
Ужо наступны раз пойдзем далей да Адзіры, паглядзім, што там. Вось. Так што на сёння ўсё. Дзякую всем за прагляд, дзякую Рэйвен, дзякую Лепу за рэйды. І мы зараз пойдзем далей у рэйд. Ну, як заўсёды. Скончваем заўсёды ў каточка. Все шляхі, все стрымы прыводзяць напрыканцы да яго. Дабраныч Яська, дабраныч Фінкер. Все, пойду адпачываць.